Валянцін Лукша. Фрэска святой Ефрасіні. Гады дазволаў межы абкасілі. Падумаць пра духоўнасць самы час. І фрэскі прападобнай Ефрасіні зірнулі праз імшу вякоў на нас. І дабрыню пасеялі наўкола, бо колькі можна у прыцемках хібець. І людзі пачалі настольны полацк, як на анёла светлага глядзець. І згадваць, як да баганоснай славы у келлю, дзе не выпрастаць крыло, прыйшла калісьці юная Працлава, каб людзям несці радасць і святло. Каб надверліва хуткай палатою, як немаце няведанню дакор, узняўся, нібы сонца маладое, над стромай Свята-Спасаўскі сабор. І каб душа была заўсёды з Богам, каб веры ані кроплі не згубіць, залатарукі палачанін Богша крыж неацэнны для яе зрабіў. Вякі, нібы туман надзвінскі сіні, сплылі за перакаты на спакой. Скрыліла над зямлёй Ефрасіння асветніцай, пакутніцай, святой. Саборы з рыпам расчынілі брамы, зняў павуцінний ранішні прамень. І атэіст забранзавелы самы малітваю вітае існы дзень. У сцены манастырскія сышліся, хто верыць у Христоў свяшчэнны шлях. Крыжы зазіхацелі ў чыстай высі, і крыжыкі заззялі на грудзях. І трэба спадзявацца, што ніколі у стайні іх не будуць зачыняць і сэрца працінаць нясцерпным болем. І на крыжы